Добрый день, я Венгерская Мария, вученица 10 класса, экскурсовод историко-краезнаўчага музея «Куранецкі летапіс». Школьны краязнаўчы музей был створен у 1993 году. Краязнаўчая работа працягваецца до сённяшняга дня. У музеі прадстаўлены наступныя экспазіцыі. З гісторыі роднага краю, беларуская хатка, нашы землякі ў перыяд Вялікай Айчыннай вайны, геноцид беларускага народа, родная школа, з гісторыі СВК Вілейскі, назад у СССР. Местечко Куранец упершыню згадваецца ў летапісе 1355 года. Існуе некалькі легенд аб назве нашай вёскі. Першая аб тым, што ў Куранцы была смалярня і там палілі смалу, а другая аб тым, што ў Куранцы разводзілі шмат курэй, таму і назва Куранец. Засяленне тэрыторыі пачалося яшчэ ў старажытны час. Землі ўваходзілі ў склад полацкага княства, Вялікага княства літоўскага, Рэчы Паспалітай, Расійскай імперыі. У сярэдзіне 19 стагоддзя тут быў 121 двор і 1121 жыхар. Бойка ішоў гандаль, славіўся куранецкі кірмаш. У 1860 годзе не было ні адной школы і бальніцы, затое быў добры дзясятак карчмоў, царква, касцёл і некалькі сінагог. Перед нами экспозиция «Белорусская хатка». У абсталяваным кутку беларускай хаткі прадстаўлены прадметы мэблі, калыска, калаўрот, стол з самаварам, руская печ, кухоннае начынне, прадметы побыту і іншае. Цэнтральнае месца ў хаце займае печ. Тут гаспадыня гатавала ежу, тут была шафа для захоўвання кухоннага посуду, пасуднік. У хаце стаяў вялікі стол, уздоўж сцен шырокія лавы, на якія садзілася ўся сям'я. Побач знаходзіцца куток гаспадара і гаспадыні, дзе сабраны прылады працы, прадметы побыту, вясковага дома, ну і, вядома, прадметы ткацтва. Кожная жанчына ў доме з малых гадоў умела ткаць, тканіну для адзення, паясоў, ручнікоў, палавікоў і многага іншага. Майстрыхі сваімі рукамі імкнуліся стварыць не толькі карысныя, але і прыгожыя рэчы. Страшным выпрабаваннем для ўсяго савецкага народа стала Вялікая Айчынная вайна. Наша вёска была захоплена на трэці дзень вайны. Герой Советского Союза, азончык Александр Семёнович, ужо ў 1941 годзе у доме свайго бацькі правёў першы сход падпольнай групы. У нашым музеі прадстаўлена экспазіцыя, прысвечаная роднай школе. З 1862 года ў вёсцы Куранец існавала народнае вучылішча. У 1897 годзе была адкрыта царкоўна-прыхадская школа. У 1921 годзе заходняя Беларусь адышла да Польшчы. У Куранцы была адкрыта польская школа. У 1939 годзе, пасля ўз'яднання, стала працаваць беларуская сямігодка. У час Вялікай Айчыннай вайны школа не працавала, адкрылася толькі ў 1945 годзе. Новая школа была пабудавана толькі ў 1967 годзе. Першы дырэктар – Кандраценко Свірыт Александрович, а з 1947 года – Кальмакоў Іван Дмітриевич, удзельнік Вялікай Айчыннай вайны, выдатнік народнай асветы. У нашым музеі сабрана шмат матэрыялу па гісторыі калгаса Вілейскі. На гэтым стэндзе мы бачым перадавікоў працы калгаса Вілейскага, такія як Шкавец Алёна Івановна, Красоўскі Ігнат Адамович, Похун Евген Викторович і іншыя. Перед нами экспозиция «Назад в СССР». Это унікальны шанец вярнуцца назад у мінулае. Экспазіцыя дазваляе апынуцца ў асяроддзі такіх знаёмых з дзяцінства рэчаў, а для моладзі пазнаёміцца са старымі рэчамі іх бацькоў, бабуль і дзядуль. Тут прадстаўлены грамафон з пласцінкамі, стары тэлевізар, радыё, тэлефоны, магнітафон, касеты, гадзіннік з зязюляй, абутак і многае іншае. У заключение хочется отзначить, что на основный фонд нашего музея складает 450 экспонатов. Земля, на якой мы живем, тоіць яшчэ шмат загадак і гістарычных знаходак. Мы любім свой край, сваю краіну і будзем рабіць яе як лепш. Прыгажэй, краязнаўчая работа працягваецца.